Афіцыйны старт предвыбарчай кампаніі нечакана прывёў да пэўнага ўздыму нейкай актыўнасці. Больш за 50 кандыдатаў падалі заявы на стварэнне ініцыятыўных групаў. Высветліліся і праявіліся ўжо фаварыты кампаніі. Чакана, нечакана, але сітуацыя трохі іншая, чым была да гэтага. Вось пра тое, што зараз за сітуацыя з гэтымі так званымі выбарамі і якія ў яе перспектывы, мы пагаворым з палітолагам Паўлам Вусавым. Павел, прывітанне. Добрый дзень. І спадзяюся, што з Варшавы наша сітуацыя не такая ўжо далёкая, каб вы не бачылі, не разбіраліся ў тым, што адбываецца. Давайте вось адразу такую кароткую, можа, лапідарную ацэнку таго, што вы зараз бачыце. Гэта хутчэй нагадвае сегментацыю цалкавітую палітычнай прасторы і дэвальвацыю выбараў і ввогуле пасады барацьбы за пасаду прэзідэнта як такой. То бок мы назіраем сітуацыю, калі праз па сутнасці рэальна стабілізіруецца такі падыход, што праз выбары, асабліва праз прэзідэнцкую кампанію, сітуацыю змяніць не ўдасца, бо ўзровень і кандыдатаў, і падыходу да выбарчай кампаніі фактычна становіцца не сур'ёзнай, не палітычнай, а прыгадваю ўсё рэкламу. То бок вось гэтыя 55 ці колькі там кандыдатаў, якія зараз нарисаваліся, вы расцэньваеце як якраз несур'ёзнае стаўленне да выбараў, да? Безумоўна. Тут такія два цікавых працэсы можна назіраць. З аднаго боку мы бачым, што адбываецца ўвогуле працэс дэсакралізацыі палітычнай рэчаіснасці, дэсакралізацыі выбараў. То бок удзел у выбарах становіцца для часткі насельніцтва нешта звычайным, як схадзіць у краму за хлебам. І гэта таксама азначае, што бытавізацыя выбарчай кампаніі, бытавізацыя палітычнай сітуацыі ва ўмовах аўтарытарызму спрыяе таму, што гэты аўтарытарызм будзе яшчэ больш кансалідаваны, будзе яшчэ больш узмоцнены, бо тыя, хто ходзяць за хлебам, аўтарытарны рэжым перамагчы не змогуць. Тыя, хто ўдзельнічаюць у выбарах дзеля таго, каб памясціць пост у Фейсбуку, альбо там атрымаць 1000 падабайкаў, яны, безумоўна, не нацэлены на тое, каб змагацца не тое, што за пасаду прэзідэнта, а каб змагацца за перамены ў краіне. То бок улады з аднаго боку стварылі ўсе магчымасці дзеля таго, каб звычайны грамадзянін, які штодзённа ходзіць у выбары, мог штодзённа ўдзельнічаць, умоўна кажучы, у кампаніі. Але за гэтым удзелам мы не бачым памкненняў, не бачым інтэнцыю на тое, каб з аднаго боку мабілізаваць грамадства, а з другога боку змусіць улады да нейкіх палітычных саступак, да рэформаў. І тым больш, што насельніцтва бачыць гэтую несур'ёзнасць, гэтую, можна наўпрост сказаць, клоунаду, проста адыходзіць ад актыўнага ўдзелу ў выбарах. Прабачце, Павел, калі вы кажаце, што вось народ бачыць, ці не падаецца вам, што это вы бачыце? Я нават з вами гатовы пагадзіцца. А вось я шмат чую нейкай узнёслай радасці ад таго, што паглядзіце, 5 десяткаў кандыдатаў, это ж такая актыўнасць нарастае. Кажу, не, актыўнасці я не бачу. Я, там, выбаршчыкаў электарату, да? Я бачу вось фрікаў, 5 десяткаў фрікаў. Ад іх можна адняць апазіцыянераў, праймерыстаў, можна адняць штатнага кандыдата, які, здаецца, ўжо даўно на працы, Гайдукевіча, можна адняць Бабарыку і Цыпкала. Астатнія так, это фрікі, якія пайшлі за лайкамі, падабайкамі, а не ўдзельнічаюць у палітычным жыцці. Назваць это актыўнасцю я не магу, вы не можаце, але ж я бачу шмат выказванняў
людзям это вельмі падабаецца. Ну, на жаль, так, тут трэба зрабіць карэктыроўку менавіта на тое, што ствараецца прываблівасць, такі інфармацыйны шум, шоу, які прыцягвае ўвагу да пэўнага моманту. Ну, у нейкай ступені мы можам параўнаць гэта з з'яўленнем Караткевіч, напрыклад, у 2015 годзе, калі раптоўна нават шмат думаючых людзей, прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці купіліся на вось гэтую цукерку. Зараз... Вот добрае слово «купіліся», да? Бо яно метафарычна звычайна прымяняецца да таго, што, ну, падманваюцца людзі, так? Так. Ці не можа быць таго, што купіліся наўпрост у літаральным сэнсе гэтага слова? Я думаю, што і гэта можна выкарыстоўваць нават і без нейкага пераносу, а зараз мы маем рознага кшталту цукерак і шакаладкі і там лізакі, петушкоў, і кожнаму фактычна, ну гэта безумоўна яшчэ толькі першы этап, адсеў, там будзе менш кандыдатаў, але той факт, што зараз улады стварылі нейкі шум, нейкую прываблівасць пачатку прэзідэнцкай кампаніі, ну, гэта, трэба сказаць, гуляе на карысць беларускім уладам, бо ўсё ж такі на фоне ось такіх разнастайных, пёстрых кандыдатаў няма сур'ёзнай альтэрнатывы, ці, ну, прынамсі, я не бачу гэтай сур'ёзнай альтэрнатывы, а для насельніцтва гэта, ну, магчымасць паглядзець новы цікавы серыял, а пасля выключыць тэлевізор і займацца сваімі надалей справамі. То давайте тады мы забудемся уже пра гэты цырк, пра гэтае шоу і паспрабуем разглядзець менавіта прэтэнзію на сур'ёзнасць палітычную. Вось мне падавалася, што вылучэнне нават і Цыпкалы, і Бабарыкі не выкліча сярод, ну, скажем, палітызаванай, эрудзіраванай публікі вось такой рэакцыі, як яна з'явілася. Захапленне Бабарыкам, ну, не вельмі зразумела, але ж тым не менш яно ёсць. І ўжо пачалі на яго спадзявацца. Я думаю, тут хутчэй трэба ўсё ж такі аналізаваць псіхалагічны стан нашага грамадства і той актыўнай часткі, якая шукае нейкую альтэрнатыву, і за вось гэтымі прыгожымі карцінкамі, вобразамі не хоча ўнікліва, сістэмна прааналізаваць сітуацыю. І гэта, на жаль, ужо праблема нашай грамадскасці, дэмакратычнай супольнасці, якая літаральна за 26 год не навучылася глядзець глыбей, чым тое, што рысуецца на старонках Фейсбуку, ці на старонках тэлебачання. На маю думку, гэта ўжо сведчыць пра пэўную... Дэградацыю апазіцыі. Не дэградацыю апазіцыі, а нашай грамадзянскай супольнасці. Ну, шырэй, да. Я не маю на ўвазе толькі палітычных там відаў. Гэта значна большая праблема. І з'яўленне Цыпкала, з'яўленне Бабарыка, яна гэтую праблему выкрывае. Такое ўражанне, што нашаму грамадству, дэмакратычнай супольнасці сціраюць памяць. Вось выбары 2015 году адбыліся, памяць сцёрлі, з'явіліся амаль тыя ж самыя вобразы, амаль тыя ж самыя, ну няхай толькі, што гэта былы там кіраўнік парка высокіх тэхналогій ці банку, але структура дзейнасці, накірунак дзейнасці, ён амаль той самы, які быў у 2015 годзе ў Беларусі ці ў 2018 годзе у Расіі. Варта прыгадаць, напрыклад, тую ж самую Сабчак. Даволі шмат нават расійскага інтэлектуальнага грамадства яна падтрымала Сабчак, кажучы, што вось, паглядзіце, з'явіўся той сапраўдны кандыдат, які кідае выклік для сістэмы Пуціна. Я думаю, што гэта праблема палітычнай свядомасці і культуры ў Беларусі. Вось вельмі хуткая рэакцыя
на такія яркія вобразы, потым гэта ўсё сыходзіць у глыбокае расчараванне. Але ізноў праз некалькі год памяць сціраецца, і людзі робяць тыя ж самыя памылкі, тыя ж самыя выбары. І вось такое замкнёнае кола з'яўляецца на сённяшні дзень сур'ёзнай праблемай для нашага грамадства. Я ўжо не кажу пра простых людзей, якія сур'ёзна ввогуле не аналізуюць, не займаюцца на штодзён палітыкай. Ну так, я цалкам амаль падзяляю вашу думку, але клопат, пытанні ўсё роўна застаюцца. Вось скажыце, калі ласка, як вы думаеце, ці можа Бабарыка сцягнуць на сябе ўвесь пратэсны электарат? Бо пратэснага электарату ўжо шмат, настроі пратэсныя растуць, і яны патрабуюць выйсця. Ці здолее, для гэтага прызначаны, ці там пайшоў Бабарыка ў вялікую палітыку, каб менавіта сцягнуць гэты электарат на сябе і стаць лідарам пратэснага электарата. Калі Бабарыка зарэгіструюць, будзем сыходзіць з гэтага, то, безумоўна, ён можа сцягнуць незадаволеную частку беларускага грамадства, тых, хто шукае новых вобразаў. Фактычна выказнікам вось такіх настрояў стаўся Шрайбман, які напісаў артыкул пра тое, што вось новыя вобразы ў Цэпкала, у Бабарыка, хаця гэта не новыя вобразы, але мы гэта з вами ведаем. Бо мы памятаем, якія вобразы ўзнікалі на працягу ўсёй 26-гадовай палітыкі. А для большасці, безумоўна, гэта новыя вобразы. Так, яны могуць, Бабарыка, можа сцягнуць частку незадаволенага электарата, але пытанне ў тым, што ён будзе з гэтым электаратам рабіць. Мы ўжо зараз бачым, што ён не збіраецца у пэўным сэнсе адчынена, умоўна кажучы, рэвалюцыйна змагацца за галасы сваіх выбаршчыкаў, за вынікі выбараў, як гэта было і ў 2015 годзе. То бок адбываецца тое, што Бабарык ствараецца пэўны канал для выражэння вось гэтага незадаволення і для маніпуляцый той часткі насельніцтва, якая на сённяшні дзень даволі радыкальна і крытычна падыходзіць да ўладаў. Я сумняюся, што ў сённяшніх умовах чалавек, які ўсё жыццё жыў у даволі камфортнай сітуацыі, які мае пэўныя статусы, які дарабіўся сур'ёзнага капіталу, будзе гэтым усім рызыкаваць, сур'ёзна выступаючы супраць рэжыму, ведаючы, якім чынам гэты рэжым дзейнічае супраць актыўных радыкальных апанентаў. І варта сказаць, што на сённяшні дзень я не пачуў такіх радыкальных выказванняў з боку Бабарыка ў адрес Лукашенка. Ёсць крытыка сістэмы, але няма крытыкі Лукашэнкі. Нават калі параўнаць выказванні, то таксама экс-сябра сістэмы Александра Казуліна, які, па-першае, будаваў сваю палітычную кар'еру амаль год перад выбарамі, набыў структуру палітычную, хацеў стварыць шырокі рух і стаў ад самага пачатку вось такім элементам мабілізацыі пратэснага электарату. Бабарыка не з'яўляецца вобразам мабілізацыі радыкальнага электарату. Ён проста мабілізуе частку менавіта незадаволенага электарата, але за гэтай незадаволенасцю не стаіць яснага механізму адносна таго, як жа гэтая незадаволенасць павінна паўплываць на палітычную сітуацыю, калі выбары будуць сфальсіфікаваныя, напрыклад. Сёння я размаўляў па скайпу з Варшаваю, з экспертам, палітолагам Паўлам Вусавым і вёў перадачу Владзімір Мацкевіч. До наступных сустрэчаў.